Шановные сябры, як творчы чалавек, у вянок памяці Янкі Купалы хочу прачытаць некалькі радкоў з яго самага пранікнённага верша, які адлюстроўвае характар і памкненні дзейнасці творчай любога літаратара і пісьменніка. Напісаныя ў 1912 годзе, яны не згубілі свае актуальнасці і сёння, праз 100 з лішнім гадоў. Здаецца, яны будуць актуальныя і праз 200, і праз 1000. Такім чынам, вось яны. З цэлым народам гутарку весці, сэрца мільёнаў падслухаць біцця, гэткай шукаю цэлы век чэсці, гэта адно мне падпорай жыцця. Песню стварыце ясную, як неба, у кожнай з ёй хаце быць мілым гасцём. Гэтакіх толькі скарбаў мне трэба, гэткім я толькі жыву пачуццём. Вось, калі ласка, гэта ўрывак, два слупкі з верша з кутка жаданняў. Вось мне вельмі па сэрцу і па душы. Вялікі дзякуй.